У Беларусі стартаваў тыдзень мерапрыемстваў, акцый і сустрэч, прысвечаных Дню Маці. У розных раёнах і гарадах Гродзеншчыны адбудуцца ўрачыстыя прыёмы, канцэрты, акцыі, марафоны і конкурсы, галоўнымі гераінямі якіх стануць матулі. У іх адрас будуць зноў і зноў гучаць словы ўдзячнасці за працу, любоў і клопат. А некаторыя арганізацыі не пакінуць без увагі і мам сваіх супрацоўнікаў. Так прадпрыемства Гродна Меліавадгаз напярэдадні 14 кастрычніка пачалі адмысловую акцыю. Кацярына Старчавая раскажа. Паштоўкі асабіста падпісаны кіраўніцтвам Гродна Меліавадгаз. Унутры акуратных канвертаў папера, на якой тыя самыя словы, што кожная маці жадае чуць аб сваім дзіцяці. Гэтыя лісты адправяцца да матуль маладых спецыялістаў прадпрыемства. Каждай маме хочацца, чтобы ее ребенок был на хорошем счету у руководства, чтобы признавали его заслуги, чтобы ценили. Каждой маме хочется знать, и что ее материнский труд, все то, что она вложила в этого ребенка, по достоинству оценен. Поэтому накануне Дня матери мы решили на предприятии написать благодарственные письма и поздравить мам наших молодых специалистов с этим замечательным праздником. Поблагодарить их, сказать им, что у них есть повод гордиться их детьми, вот, и пожелать всего самого-самого лучшего. Молодые специалисты предприемства ведают о приемных сюрпризах, которые их мамы знойдуть у своих поштовых скрынях. Такую святочную инициативу керавництва молодь оценила становча. Маме будет приятно, даже вдвойне, не то, что я ее там отдельно поздравлю, а еще с работы придет поздравление. Даже, наверное, будет какая-то гордость за меня, за мою работу, что не зря все это было воспитание, будет, конечно, приятно. Усяго будзе падрыхтавана 32 ліста. У кожным шчырыя словы падзякі і віншаванняў, якія будзе безумоўна прыемна чытаць матулям. Магчыма, ідэі Гродна Меліавадгаз падхопяць і іншыя прадпрыемствы і арганізацыі в області.